Ці беларусы згубілі свой апошні шанец на свабоду, дэмакратыю і магчымасць змяняць уладу? Ці Беларусь страчаная для заходняга свету? Як збудаваць новую стратэгію малых крокаў у дачыненнях паміж Рэспублікай Беларусь і Захадам? Пра гэта у першыя часы майго інтэрв'ю з Маракам Будзішам, польскім даследнікам дзяржаваў былога СССР, аўтарам кніг «Ілюзія свабоднай Беларусі. Як у змаганні за дэмакратыю можна страціць айчыну», а таксама кнігі «Усё ёсць вайна» і шматлікіх іншых. Марак Будзіш, аналітык незалежнага цэнтру Strategy and Future. Пане Марку, chciałem właśnie zacząć naszą rozmowę od książki, którą... Спадар Марак, я хацеў бы пачаць нашу размову з кнігі, якую вы апублікавалі больш за 4 гады таму. Кніга называлася «Ілюзія свабоднай Беларусі. Як барацьба за дэмакратыю можа прывесці да страты айчыны». Pod między innymi wpływem tych wydarzeń, które ogarnęły Białoruś. Вы напісалі яе сярод іншага пад уплывам падзей, якія ахапілі Беларусь у 2020 годзе і прыцягнулі ўвагу Польшчы і свету. Ці Беларусь ужо страчана зараз, амаль праз 5 гадоў пасля выбараў? Для тых, хто змагаўся за яе свабоду і з'ехаў сярод іншага ў Польшчу, для Еўропы, для Польшчы як бяспечны і добры сусед. Для Europy, dla Polski też jako bezpieczny i dobry sąsiad. Wydaje mi się, że nie jest stracona. Znaczy w ogóle nie powinniśmy dopuszczać. Мне здаецца, што яна не страчана. Гэта значыць, мы нават не павінны думаць пра тое, што якая-небудзь справа прайграная. Асабліва ў Польшчы, якой не было на карце свету 125 гадоў, і якой давялося супрацьстаяць вядучым дзяржавам таго часу – Расійскай імперыі, Германіі і Аўстра-Венгрыі. Думкі, што нешта страчана, таму што нам даводзіцца змагацца са значна мацнейшым праціўнікам, хутчэй за ўсё будуць адкінутыя. Myślę, że coś jest przegrane, dlatego że musimy walczyć z wielokrotnie silniejszym przeciwnikiem. Raczej będzie odrzucana. Ja uważam, że Białoruś nie jest przegrana. Я лічу, што Беларусь не страчаная. Больш за тое, я веру, што Беларусь будзе свабоднай дзяржавай, суверэннай і свабоднай. Але для гэтага нам трэба праводзіць мудрую палітыку. No ale żeby do tego doszło, trzeba prowadzić mądrą politykę. I moja książka, ten tytuł... І моя кніга, назва якой даволі правакацыйная, свядома сканцэнтраваная на тым, каб паказаць пазіцыю назіральніка і замежніка. Таму, вядома, нам таксама трэба ўлічваць гэта. I cudzoziemca, no to oczywiście trzeba też na to brać poprawkę. Эліта беларуская. Беларуская эліта, якая змагаецца за свабоду, проста павінна лепш арганізавацца для гэтай барацьбы, мець больш рэалістычны план дзеянняў, ведаць механіку сучаснай палітыкі, у тым ліку міжнароднай, мець разуменне сітуацыі, сіл, якія дзейнічаюць, і таго, што можа быць карысным для беларускага боку ў 21 стагоддзі. Гэтак жа, як палякі дзесяцігоддзямі разважалі пра тое, што карысна для польскага боку ў 19 і 20 стагоддзях. І толькі калі яны пачалі іграць на гэтых інструментах, а не проста артыкуляваць свае памкненні, незалежнасць была адноўленая, вядома, пры добрых міжнародных умовах, але гэта прыйдзе. Але я лічу, што беларуская апазіцыя як у 20-м годзе, так і сёння робіць фундаментальную памылку, ці, магчыма, некалькі памылак, калі я дазволю сабе такое разважанне. Па-першае, недастаткова проста сфармуляваць уласныя правы на свабоду, дэмакратыю і незалежнасць. Зразумела, што мы ўсе маем гэтыя правы, але, на жаль, свет уладкаваны такім чынам, што за гэтыя правы трэба змагацца. І таму трэба распрацаваць стратэгію барацьбы, якая ўлічвае ўвесь складаны механізм сучаснай палітыкі. Машынерію сучаснай палітыкі. Таму простага сфармулявання сваіх памкненняў недастаткова. Трэба таксама мець план дзеянняў і трэба мець інструменты для гэтых дзеянняў. У мяне склалася ўражанне, што калі ў 20-м годзе беларуская апазіцыя, магчыма, не мела такога плану дзеянняў, то ў 25-м годзе яго ўсё яшчэ няма. І я лічу, што гэта выклікае заклапочанасць. І uważa, że i to jest powód do zaniepokojenia. І uważa, że tylko... Ці лічаць яны, што толькі сфармуляванне ўласных памкненняў будуе будучыню? Гэтага крыху замала, і я б заклікаў да больш сур'ёзнага разважання над пэўнымі геастратэгічнымі тэндэнцыямі. Хто саюзнікі Беларусі? Як можа развівацца гэтая сітуацыя? Якімі могуць быць этапы аднаўлення незалежнасці і суверэнітэту беларускага народу?
to nigdy nie jest tak, że od razu odzyskujemy całość. Бо ў рэшце рэшт мы ніколі не дасягаем усяго адразу. Так, у нас ёсць пэўныя этапы, якія нам таксама трэба ўлічваць. Tego mi trochę brakuje, aż staram się śledzić. Нават калі падыходзіць да гэтага тактычна, мне гэтага крыху не хапае. Я стараюся сачыць за беларускай палітыкай, як афіцыйнай, так і апазіцыйнай. Але, на жаль, мне гэтага крыху не стае. Nie w 20 roku, ale w roku 19. Я лічу, што ў 19-м, а не ў 20-м годзе быў пэўны шанец для пашырэння свабоды ў Беларусі. Захад не быў да гэтага гатовы, і Польшча таксама не была да гэтага гатовая. Była przygotowana Polska. Białoruska elita opozycyjna. Беларуская апазіцыйная эліта не ўспрымалася як партнёр Польшчы ці ўрадаў еўрапейскіх краінаў. Państw europejskich. Ta szansa została запрапашчана. Ну, вось што тады адбылося. Гэтая магчымасць была змарнаваная, але яна зноў узнікне, і было б лепш падрыхтавацца зараз да гэтага наступнага этапу барацьбы за беларускую свабоду. Wiadomo, dużo jest krytyki wobec sił demokratycznych. Ведаеце, у адрас дэмакратычных сілаў шмат крытыкі. У апошнія дні я таксама назіраю гэтую крытыку, якая грунтуецца менавіта на тым, што няма ніякага плану. Няма ніякай стратэгіі. 5 гадоў прайшло так. Калі б я ўявіў, напрыклад, што абараняўся б як прадстаўнік тых дэмакратычных сілаў, у якіх няма плану, я мог бы сказаць: ну, у нас ёсць нейкія планы, але яны сакрэтныя. Таму што вораг будзе ведаць нашыя планы, мы не можам іх раскрываць. І я таксама ведаю, што праводзяцца закрытыя пасяджэнні, дзе плануюцца розныя рэчы. І ў цэлым выснова такая, што без вайны Расіі супраць НАТО, у якую будзе ўцягнутая Беларусь, няма асабліва выразнага бачання таго, як усё можа змяніцца. Толькі прайграная вайна Расіі не супраць Украіны, а супраць НАТО і своеасаблівая фіяска для рэжыму Лукашэнкі або наступнага рэжыму, які прыйдзе пасля Лукашэнкі. Таму што мы не гаворым пра наступныя некалькі гадоў. Гэта можа быць больш аддаленая будучыня, якая адчыніць дзверы, так бы мовіць, для вяртання ў Беларусь на амерыканскіх ці нямецкіх танках беларускіх дэмакратаў. Я думаю пра нешта падобнае. Што б вы сказалі наконт такіх разважанняў адносна магчымых будучых падзеяў? Tego typu rozumowanie. Czy tu trzeba zadać kilka pytań? Znaczy, po pierwsze, Ёсць некалькі пытанняў, якія тут трэба задаць. Па-першае, ці хочуць таго ж саюзнікі Беларусі і руху за вольнасць Беларусі? Я не ацэньваю ўзровень прыхільнасці заходніх краінаў ці суседзяў Беларусі падтрымліваць беларускую справу, бо гэта асобнае пытанне. Але Еўропа, а таксама Злучаныя Штаты, ці хочуць яны таго ж? Гэта фундаментальнае пытанне, бо ў мяне склалася ўражанне, што ні Злучаныя Штаты, ні асабліва Еўропа не хочуць вайны паміж Расіяй і НАТО. Нават калі яны кажуць пра неабходнасць падрыхтоўкі да такой вайны, ніхто не робіць стаўку на вайну. А калі пра вайну наогул згадваецца, то гэта хутчэй за ўсё абарончая вайна, а не вайна, якая прывядзе да таго, што Беларусь будзе вырваная з сферы ўплыву Расіі. Дык вось першая фундаментальная праблема. Ці ўспрымаецца беларуская апазіцыя яе партнёрамі ў Еўропе як сіла, якая правільна ацэньвае сітуацыю, нават калі яна не ўлічвае той факт, што вайна паміж Расіяй і НАТО, што заўсёды трэба ўлічваць, можа перарасці ў ядравы канфлікт, што цалкам змяняе сітуацыю. І не менш важны аспект справы, які таксама ўздымае ў сваёй прапагандзе Лукашенка, заключаецца ў тым, што калі б гэтая вайна пачалася, яна хутчэй за ўсё адбылася б у нейкай частцы на тэрыторыі Беларусі. Таму нават улічваючы розныя тэарэтычныя сцэнары, гэта не абавязкова азначае, што Беларусь выйдзе з гэтай вайны або проста перажыве яе. Мы не ведаем магчымай інтэнсіўнасці канфлікту, мы не ведаем, хто будзе пераможцам, і мы нават не ведаем, ці хоча гэтага Захад ці Еўропа. Таму стаўкі на такі сцэнар, я б сказаў, даволі экзатычныя, улічваючы маё разуменне настрояў у Еўропе. У мяне ствараецца ўражанне, што прадстаўнікі беларускай эміграцыі ўспрымаюцца як непахісныя, але яны не ўлічваюць рэальны баланс сілаў і тое, чаго хоча і на што здольная Еўропа ў сваіх разліках.
У мінулым годзе мне давялося ўдзельнічаць у сумеснай дыскусіі са спадаром Латушкам, і ў мяне склалася ўражанне, што пастаянныя заклікі беларускай апазіцыі да ўзмацнення санкцыйнага рэжыму супраць Лукашэнкі проста не адпавядаюць агульным настроям у Еўропе. W Europie raczej się już zaczyna myśleć o kierunku innym. Людзі ўжо пачынаюць думаць пра іншы кірунак. Пасля перамоваў Келага ў Менску, я думаю, Амерыка таксама пачынае думаць пра іншы палітычны кірунак. Такім чынам, у гэтым сэнсе фундаментальнае пытанне заключаецца ў тым, ці павінна палітыка беларускай дыаспары ці кіраўніцтва свабодных беларусаў з-за розніцы ў патэнцыяле улічваць тое, чаго хочуць саюзнікі, і ці павінна яна таксама планамерна ўплываць на палітыку гэтых саюзных краінаў. I musi też w sposób... Бо гэта больш, чым проста размова пра ўласныя правы на свабоду. Dlaczego? Tu musimy się cofnąć do roku... Чаму? Тут мы павінны вярнуцца да лета 2020 году і спытаць себе, чаму Лукашенко выйграў гэтую бітву. Быў момант, калі была сустрэча з рабочымі на заводзе МЗКЦ. І я будую такую гіпотэзу ў сваёй кнізе. Я лічу, што як ні парадаксальна, беларуская апазіцыя мала што магла прапанаваць таму сегменту беларускага грамадства, ад чыіх поглядаў у той час залежала перамога ці параза Лукашэнкі. Вядома, можна сказаць, што Лукашенко мог бы папрасіць у Пуціна ваеннай дапамогі, але сітуацыя была б іншай. Калі б ён сапраўды быў ужо прайграўшым кіраўніком, але Лукашенко ўзяў сітуацыю пад кантроль самастойна, толькі кансалідуючы лагер улады. Таксама заява, якую зрабіў сам Пуцін, што расейцы дапамогуць, калі спатрэбіцца, спрацавала на кансалідацыю кіруючага лагеру. Але не толькі гэта, яшчэ стаўленне рабочых у Беларусі. Я памятаю тыя заклікі да ўсеагульнага страйку, які, за выключэннем некалькіх заводаў, скончыўся правалам. Гэта быў той выпрабавальны момант, калі стала зразумела, што дэмакратычны рух у Беларусі не кантралюе сітуацыю. Ці мог ён мабілізаваць грамадства дастаткова, каб прымусіць да зменаў? Тут ёсць два пытанні. Па-першае, чаму ён не змог гэта зрабіць? Па-другое, чаму кіруючы лагер канчаткова не распаўся? Чаму Лукашэнку ўдалося кансалідаваць уладу? Па-першае, давайце пачнем з кіруючага лагеру, бо гэта адносна прасцей. Часцей за ўсё, калі мы не гаворым пра сцэнар грамадзянскай вайны, калі маем справу з аўтарытарным рэжымам, як гэта было ў Польшчы ў 1989 годзе, нам трэба паказаць гэтаму рэжыму, нават калі ён нам не падабаецца, а многім у Польшчы ён не падабаўся. Сцэнар выхаду з гэтай сітуацыі, сцэнар адаптацыі да новай рэальнасці. Гэта значыць пошуку месца ў гэтай новай Беларусі, не ў турме ці выгнанні ў Расіі, як Януковіч ва ўкраіне, а ў месцы, якое кіруючы лагер, ці прынамсі ягоная частка, мог бы лічыць годным увагі. Такім чынам, у гэтым сэнсе, на маю думку, такая палітычная прапанова не была сфармуляваная дэмакратычным лагерам у Беларусі ў той час. Асобнае пытанне, ці магла яна быць сфармуляваная ў той час, ці быў гатовы дэмакратычны лагер сфармуляваць такую прапанову, але прайшло 5 гадоў, таму, магчыма, тут нешта магло змяніцца. І другі элемент, не менш важны, магчыма, нават больш важны, заключаецца ў тым, што ў Захаду не было стратэгіі барацьбы за свабоду ў Беларусі. У яго не было такога плану, і ён не быў гатовы да заангажавання. Бо Маккей паехаў у Лондан у 19 годзе і прапаноўваў адкрыць інвестыцыі для заходняга капіталу, нават заявіўшы, што прававы рэжым і судовая сістэма, любыя спрэчкі паміж такімі інвестарамі будуць вырашацца ў лонданскіх судах. Маккей паехаў у Лондан не таму, што ён прыдумаў гэтую ідэю, а таму, што яго натхніў Лукашенка. Захад не адрэагаваў станоўча, бо ў Захаду не было плану, як можна было б выкарыстаць эканамічную моц, каб запатрабаваць большых саступак дзеля свабоды ў Беларусі. І тут павінны былі б сустрэцца 3 элементы. Па-першае, заходні план і гатоўнасць выдзеліць значныя рэсурсы. Я ацэньваю гэта ў 80, можа 100 мільярдаў долараў. Гэта невялікая сума, але ў дачыненні да Беларусі яна значная. Чаму гэта важна? Таму што беларускія рабочыя па сутнасці сутыкнуліся з дылемай, назіраючы за тым, што адбывалася ў краінах Цэнтральнай Еўропы пасля 1989 году. Што калі наступіць новы парадак, дзяржаўная эканоміка ў Беларусі разваліцца, і таму яны таксама сутыкнуцца з перспектывай беспрацоўя, беднасці і пошуку новай працы. Гэты заходні эканамічны план павінен быў быць сканцэнтраваны на прадстаўленні перспектывы таго, што гэты працэс будзе кіраваным ці прынамсі кантраляваным.
Каб спрасціць гэтую карціну, захад у 19 і 20 годах павінен быў ведаць, што калі б ён уклаў 100 мільярдаў долараў у Беларусь, вайны ва ўкраіне б не было, і яму не давялося б траціць некалькі сотняў мільярдаў долараў, бо менавіта столькі ён ужо выдаткаваў на падтрымку украінскага супраціву, не кажучы ўжо пра ахвяры. Але ў захаду такога плану ў той час не было, і гэта азначала, што мабілізацыя гэтага ключавога элементу беларускіх рабочых таксама была недастатковай, каб прымусіць рэжым да саступак. Вось чаму Лукашенка, якога асвісталі на тым заводзе колавых цягачоў, пазней аднавіў свае пазіцыі. Гэта значыць, у беларускай апазіцыі не было плану, яна не пераканала сваіх заходніх саюзнікаў прыняць яго і не прадставіла рэалістычнага сцэнару саступак, на які рэжым пагодзіцца. Гэтыя саступкі павінны быць невялікімі крокамі, а не рэвалюцыйнымі зменамі. У сваёй кнізе я пішу з пункту гледжання назіральніка, вядома, і постфактум. Гэта заўжды прасцей. Kluczowym momentem były wybory jesienią 2019 roku do... Таксама ключавым момантам сталі выбары ў парламент Беларусі восенню 2019 году, які, вядома, не з'яўляецца парламентам і не быў дэмакратычным і свабодным парламентам. Але там была група дэпутатаў, якія сігналізавалі пра гатоўнасць да больш незалежнай пазіцыі. Трэба было ісці шляхам павелічэння сацыяльнага прадстаўніцтва ў парламенце Беларусі восенню 19 году, што мусіла б быць памылкай з боку ўрада Беларусі. Разгляд такога сцэнару, верагодна, зменшыў бы напружанасць і прадухіліў бы гарачыя дыскусіі вакол выбарчага працэсу. Бабарыка, Калеснікава і Ціхановскі ці падобныя да іх людзі маглі б стаць дэпутатамі. Пераход да дэмакратыі мог бы быць магчымым, ці прынамсі цяперашняя сітуацыя ў Беларусі была б зусім іншай, чым тая, якую мы назіраем. Гэтага не адбылося, і цяпер нам трэба падумаць, ці паўторыцца гэтая сітуацыя, як нам падрыхтавацца да такога павароту падзей. І з шкадаваннем я бачу, што такая падрыхтоўка з боку беларускай апазіцыі альбо адсутнічае, альбо даволі слабая. Або, я б сказаў, ёсць некаторыя фактары, якія дэманструюць адсутнасць цвёрдай лініі. Бо ўсяго 2 гады таму беларускі легіён, які змагаўся на баку Украіны, мусіў вызваляць Беларусь і зрынуць Лукашэнку. А сёння я чытаю выступ спадара Дзеніса Кучынскага, які казаў пра круглы стол з Лукашэнкам, што відавочна з'яўляецца вынікам візіту Келага і таго, што там пачулі амерыканцы. На жаль, гэта сведчыць аб тым, што за сталом, хутчэй за ўсё, будзе сядзець хтосьці іншы і разыгрываць беларускае пытанне. А яно з'явіцца. Я лічу, што гэта пытанне наступных некалькі гадоў, калі мы зноў сутыкнемся з такой грандыёзнай спробай фармавання геастратэгічных адносінаў у цэнтральнай Еўропе. І гэта патрабуе сталасці, і гэтай сталасці павінна папярэднічаць нейкая рэфлексія, у тым ліку стратэгічны дыялог. Я шкадую, што такога дыялогу няма, або ён даволі абмежаваны паміж элітамі Беларусі, Польшчы, Украіны, Літвы і краінаў Балтыі, таму што гэта першы пункт адліку. Мы павінны пачаць абмяркоўваць агульную палітыку ў нашым рэгіёне, а потым сумесна імкнуцца навязаць пэўнае палітычнае бачанне нашым заходнееўрапейскім саюзнікам. Я лічу неспрыяльным, калі палітыка ў дачыненні да цэнтральнаеўрапейскага рэгіёну фармуецца альбо амерыканцамі, альбо заходнееўрапейцамі, таму што кірунак павінен быць адваротным, мы павінны быць ініцыятарамі, а гэтага мне проста не хапае. Пане Марку, jeśli chodzi o ochotników białoruskich... Спадар Марек, калі гаворка ідзе пра беларускіх добраахвотнікаў, якія ваююць ва ўкраіне, то тут ёсць рэальная праблема. З аднаго боку, дэмакратычныя сілы Беларусі недастаткова падтрымліваюць гэты рух. Ён дзейнічае, так бы мовіць, самастойна. З іншага боку, гэта палітыка не раздражняць Лукашэнку. Было вырашана, што лепш пасіўна пазбягаць яго раздражнення, нічога не рабіць, чым умацоўваць узброеныя сілы яго апанентаў. Таму што гэта можа прывесці да больш жорсткай рэакцыі Менску, што не на карысць Украіне, бо ёй давядзецца змагацца на 2 франтах, у тым ліку і на паўночным. Такім чынам, у гэтым і праблема. У мяне шмат сяброў добраахвотнікаў, і яны зараз адчуваюць расчараванне. Вядома, яны ўсё яшчэ змагаюцца, але ўсё менш і менш жадаюць ваяваць за Украіну. Тым больш, што Украіна нават не вырашае фармальныя пытанні пражывання і грамадзянства. Ніхто з загінулых беларусаў-добраахвотнікаў, гэта значыць, ніхто з сем'яў загінулых беларусаў-добраахвотнікаў, а іх ужо налічваецца больш за 60 чалавек, не атрымаў той значнай фінансавай кампенсацыі, якую атрымліваюць украінскія салдаты. Таму ў іх няма матывацыі. Jeśli chodzi o tą propozycję dialogu, tak. Niech pan łaskawie jeszcze zaczeka.
Ale przecież to nie jest, jeśli chodzi o politykę Ukrainy. Што да палітыкі ўкраіны ў дачыненні да Беларусі, то тут нічога новага няма. Зеленскі праводзіў такую палітыку яшчэ да вайны. Я не буду абмяркоўваць арышт вагнераўцаў у Мінску і хто за ім стаіць. Już nie będę mówił o kwestii aresztowania wagnerowców w Mińsku i kto. Tu są różne pogłoski. Ёсць розныя чуткі, ці нават больш, чым чуткі. Я спасылаюся на артыкулы Юрыя Бутусава пра тое, хто тэлефанаваў асабіста Церцелю ці кіраўніку адміністрацыі. Падобна, Андрэй Ермак асабіста званіў. Вось чаму тут няма нічога новага ва ўкраінскай палітыцы. Украіна, ў рэшце рэшт, мае свае геастратэгічныя разлікі і ацэнкі таго, што магчыма. Гэта пытанне ў ліку таго, што ў рэшце рэшт такіх званкоў было некалькі, нават да часовага ўраду Святланы Ціханаўскай у выгнанні. Заклікі да паўстання ў Беларусі па сутнасці. Але ідэя таго, што Украіна будзе нейкім п'емонтам, які ўзброіць армію вольнай Беларусі і нападзе на рэжым Лукашэнкі, была, на жаль, глыбока нерэалістычнай. І таму гэта таксама дэманструе, што беларуская апазіцыя не прытрымліваецца сцэнароў, якія разгортваюцца. На жаль, нерэалістычная, але вельмі дарагая, якая каштуе чалавечых жыццяў і сямейных трагедый, а таксама рэпутацыі, пэўная нецярплівасць у беларускім пытанні. Гэта частка таго, пра што я казаў. Пэўнае стратэгічнае мысленне, якое павінна грунтавацца на ацэнцы не сітуацыі, а магчымасцяў, настрояў. Бо рэгулярна праводзяцца пытанні наконт настрояў у Беларусі, ці наспявае там сітуацыя, ці наспявае там паўстанне і звяржэнне Лукашэнкі. Усе гэта ведаюць. Таму тут таксама ёсць пэўная праблема. Украіна, як і ўсе краіны, будзе ў першую чаргу ўлічваць свае ўласныя інтарэсы, а не інтарэсы Беларусі. На жаль, гэта гучыць жорстка і, магчыма, цынічна. Але мы павінны ўлічваць гэта. Мы павінны пераканаць сябе ў сваіх уласных матывах, а таксама вывучыць і зразумець палітычныя разлікі тых краін, на супрацоўніцтва якіх мы разлічваем. І я лічу гэта трывалым падмуркам. Аднак заява Зяленскага, паўтораная двойчы да і падчас мюнхенскай канферэнцыі аб тым, што мяжа паміж мірам і вайной, незалежна ад таго, як яна была сфармулявана, павінна праходзіць таксама па мяжы між Беларуссю і Расіяй. Здавалася, была інтэрпрэтавана намі беларусамі як пэўная змена ў яго бачанні. Wiadomo, nijakich konkretnych kroków nie było zrobione. Oczywiście konkretne żadne kroki za tym nie poszły. Panie Marku, żeby zdążyć jeszcze porozmawiać o najważniejszych rzeczach, tak? Спадар Марек, як вы ацэньваеце цяперашнюю палітыку Расіі ў дачыненні да Беларусі? На вашу думку, ці задаволеная Расія статус-кво і тым уплывам, які яна мае ў Беларусі? Ці яна зацікаўленая ў большай ступені падпарадкаваннем Беларусі? Ці нават паглынаннем, гэта значыць анексіяй? Якім чынам? Ці гэта яе цяперашняя палітыка? No to musielibyśmy trochę poświęcić uwadze polityce rosyjskiej. Нам трэба было б звярнуць увагу на расійскую палітыку, таму што там адбываюцца значныя змены. Мякка кажучы, я лічу, што Расія рыхтуецца да працяглай вайны ва ўкраіне. Яна таксама будуе нешта, што можна ахарактарызаваць як новую расійскую ідэю. Тут я спасылаюся на артыкулы Александра Харычева. Гэта той, хто адказвае ў Крамлі за ідэалогію. Ён не шырока вядомы ў Польшчы, але ягоныя артыкулы пра новую расійскую ідэю вельмі моцна рэзануюць у Расіі. Яны ўтрымліваюць пэўную сутнасць бачання Крамля. Харычаў у дадзеным выпадку з'яўляецца рупарам Крамля, таму што ён узначальвае каманду, якая аналізуе сацыяльныя працэсы. І ён падпарадкоўваецца непасрэдна Сергею Кірыенку, намесніку кіраўніка адміністрацыі Крамля, які, дарэчы, мінулай восенню ўзяў на сябе кантроль над так званай палітыкай блізкага замежжа. На маю думку, Расія аб'ектыўна слабее, што асабліва бачна на паўднёвым Каўказе, але і ў Цэнтральнай Азіі. З-за зменаў у расійскай уладнай эліце, з'яўленне Кірыенкі, які хоча пакінуць тут свой след, і аб'ектыўнага аслаблення, гэта працэс, які адбываецца ў Расіі. Ціск з боку Расіі будзе ўзрастаць, а не зменшацца. Гэта фундаментальная памылка назіральнікаў, калі яны лічаць, што калі такая дзяржава, як Расія, па сваёй прыродзе імперская, слабее, яна аслабіць свой кантроль над тымі краінамі, якія лічаць сваёй сферай уплыву. Я лічу, што будзе наадварот. У доўгатэрміновай перспектыве мы можам назіраць працэс зменшэння ўплыву. Варта назіраць за тым, што адбываецца ў першую чаргу в Азербайджане і азербайджана-армянскіх адносінах, але таксама і ў Цэнтральнай Азіі. Чаму? Таму што першая рэакцыя Расіі – узмацненне ціску. Гэта ўжо адбываецца тут. Мы бачым узмацненне ціску з боку Расіі.
Эліты краінаў, умоўна кажучы, так званага блізкага замежжа, рэагуюць пошукам іншых механізмаў балансу сілаў, і гэта таксама відавочна ў палітыцы Лукашэнкі. Ну, я б сказаў, яго адкрытасць да адносінаў з Кітаем. Гэта традыцыйны элемент, але ён відавочна ўраўнаважвае Расею, але дапаўняецца спробаю аднавіць трохвектарны характар беларускай палітыкі, недзе паміж 2015 і 2019 гадамі. Вось як выглядала гэтая палітыка, адсюль і адносіны з Келагам і перамовы на вельмі высокім узроўні. У рэшце рэшт яны размаўлялі некалькі гадзінаў. Але таксама адносіны з еўрапейскімі краінамі, такімі як Турцыя і Венгрыя, паказваюць, што Лукашенка шукае нейкую альтэрнатыву, бо, на маю думку, ён таксама адчувае гэты ціск. Szuka dlatego, że... Ён шукае яе, таму што клапоціцца пра сваю ўладу і сваю сям'ю. Гэта падымае пытанне пераемнасці. Вядома, што ён старэе і мае праблемы са здароўем, але гэта аб'ектыўна змяняе сітуацыю. На маю думку, Лукашенка, маючы справу з узмоцненым ціскам з боку Расійскай Федэрацыі, будзе шукаць нейкую альтэрнатыву, нават часовы саюз, каб ураўнаважыць гэты расійскі ціск, і таму будзе гатовы пайсці на пэўныя саступкі. Вызваленне Ціханаўскага – адна з такіх саступак. Гэта павінна быць палітыка невялікіх крокаў, але паслядоўная, і гэта павінна быць скаардынаваная палітыка паміж дэмакратычным лагерам Беларусі і ягонымі заходнімі саюзнікамі. jest między innymi jedną z takich koncesji. Калі б я што-небудзь раіў, я б імкнуўся да палітыкі выкарыстання інструментаў, звязаных з узмацненнем ціску Расіі, каб пашырыць зону свабоды. Гэта важнае пытанне. З таго, што я чытаў, здароўе Марыі Калеснікавай дрэннае, і было б карысна нават з гэтага пункту гледжання, каб яе вызвалілі з турмы. Такім чынам, нельга недаацэньваць гэтую палітыку малых крокаў. Мы таксама павінны будаваць пэўныя сцэнары, якія маглі б быць прывабнымі. Гэта можа гучаць блюзнерска для беларускага рэжыму, але, на жаль, гэта патрабуе разумных дзеянняў. Я б не думаў пра звяржэнне Лукашэнкі, таму што звяржэнне Лукашэнкі або номенклатуры выкліча іншую рэакцыю збліжэння з Расіяй, таму што лепш быць васалам Расіі, чым вязнем у сваёй краіне ці дзе-небудзь яшчэ. Таму я б лепш падумаў пра палітыку карпатлівай выбудовы нейкай формулы. Назавем гэта адлігай. Гэта непрывабна, таму што перашкаджае нам дасягнуць мэтаў, якія мы ставім перад сабою. Але мне здаецца, што сённяшняя сітуацыя спрыяе палітыцы невялікіх крокаў. Гэта па-першае. Па-другое, гэта адпавядае заходняй стратэгіі, у першую чаргу стратэгіі ЗША, якая сканцэнтраваная на аслабленні расійскай сістэмы саюзаў. То чым можна скусіць Лукашенка? А што можа спакусіць Лукашэнку і яго асяроддзе на пэўную адлігу, на аслабленне гаек у Беларусі? Магчыма, такім чынам магло б быць змякчэнне санкцый еўразвязу. Takim tropem. Mówiliśmy o polityce małych kroków, a w związku z tym trzeba mówić o... Мы казалі пра палітыку малых крокаў, і таму нам трэба казаць пра невялікія саступкі ў абмен на саступкі з боку рэжыму. Зняццё абмежаванняў на экспарт калійных угнаенняў было б значнай саступкай. Гэта, вядома, можна і трэба разбіць на цэлую паслядоўнасць значна больш павольных і меншых дзеянняў, каб стварыць давер і каб іншы бок прадэманстраваў сваю добрую волю. Konsekwencje znacznie takich wolniejszych i mniejszych działań po to, żeby też budować wiarygodność, żeby druga strona pokazała swoją dobrą wolę. Сам дыялог – гэта форма заахвочвання. Разгледзім, як гэта адбылося ў выпадку са Злучанымі Штатамі. Спачатку ў Менск прыехаў адносна нізкапастаўлены прадстаўнік дзяржаўнага дэпартамента. Гэта адбылося, калі не памыляюся, у лютым гэтага году. Лукашенка вызваліў невялікую групу зняволеных, але потым прыехаў Келаг. Пазней гэтыя адносіны таксама з'яўляюцца адным з інструментаў. І, на маю думку, менавіта ў гэтым роля беларускай апазіцыі. Яна павінна падрыхтаваць каталог невялікіх крокаў, невялікіх саступак, якія Еўропа і саюзнікі Беларусі могуць зрабіць у абмен на крыху большыя саступкі з боку рэжыму. Сэнс не ў тым, каб такім чынам умацаваць рэжым, а ў тым, каб прымусіць яго пайсці на саступкі. Абставіны тут патэнцыйна спрыяльныя, бо расійская эканоміка ўступае ў фазу стагнацыі. Кажуць, што імпульсы росту, звязаныя з вайной і ваеннай эканомікай, згасаюць. To nie będzie oczywiście załamanie gospodarki rosyjskiej. Вядома, гэта не будзе крахам расійскай эканомікі. Я не веру ў такі сцэнар. Аднак гэта будзе не ў тым самым эканамічным клімаце, ад якога выйграў і Лукашенка, і ад якога выйграла беларуская эканоміка пасля 22-го году. Pewnych korzyści związanych z kooperacją. Гэты імпульс да пэўных выгод, звязаных з эканамічным супрацоўніцтвам Беларусі з Расіяй, зменшыцца. Гэта прывядзе да росту праблемаў. Зноў жа, гэта не будуць праблемы, якія разбураць беларускую эканоміку.
а хутчэй узнікне большая гатоўнасць рэжыму пайсці на пэўныя саступкі. Do pewnych ustępstw. No i trzeba opracować w związku z tym katalog tych. Неабходна распрацаваць каталог гэтых саступак. Беларуская апазіцыя павінна гэта зрабіць. Musi być i realistyczny. Гэта павінна быць рэалістычна, добра прадумана і прымальна для мясцовых уладаў. Гэты працэс трэба ініцыяваць. Proces trzeba uruchomić. Dlaczego to powinna zrobić białoruska opozycja? Чаму беларуская апазіцыя павінна гэта зрабіць? Гэта моя думка. Яна павінна рабіць гэта ў супрацоўніцтве з саюзнікамі, каб беларусы вырашалі беларускія справы. Bo jeżeli tego nie zrobi Бо Białoruś, калі беларуская апазіцыя гэтага не зробіць, то такі спіс дзеянняў усё роўна будзе складзены ў Парыжы ці Вашынгтоне, магчыма, часткова ў Варшаве. części w Warszawie. W związku z tym te Таму гэтыя дзеянні ўсё роўна будуць зробленыя, але карысць будзе адносна меншай, бо ўзровень ведаў, знаёмства з праблематыкай і паслядоўнасці дзеянняў з боку суседніх краінаў, якія пераследуюць свае ўласныя інтарэсы, заўсёды будзе ніжэйшым, чым у выпадку беларусаў, якія клапоцяцца пра інтарэсы ўласнай краіны, незалежна ад таго, жывуць яны ў эміграцыі ці ў Беларусі. Таму гэта павінна быць пабудавана такім чынам. na emigracji, czy mieszkają na Białorusi. Dlatego to powinno być tak zbudowane. Tylko to powinna być w związku z tym, moim zdaniem, На маю думку, адзіная палітыка павінна грунтавацца на рэалістычным сцэнары, які можа быць прыняты саюзнікамі, а таксама прадстаўнікамі рэжыму цаной рэальных і адчувальных саступак. przedstawicieli reżimu. W związku z tym nie sugerowałbym. Я лічу гэта значнай задачай для беларускай апазіцыі, якую трэба рэалізаваць сёння, бо набліжаецца эканамічны крызіс. Таму я б не прапановаў далёкасяжных крокаў, якія адпавядаюць усім чаканням, а хутчэй наадварот, паступовыя саступкі ў абмен на адчувальныя дзеянні з боку Лукашэнкі. Гэта першы элемент. Другі элемент, не менш важны, але менш сканцэнтраваны на рэжыме ў Беларусі і больш на саюзніках, нам трэба паказаць эканамічны аспект, звязаны з сітуацыяй у Беларусі, з палітыкай у дачыненні да Беларусі. Z sytuacją na Białorusi, z polityką wobec Białorusi. Trzeba po prostu policzyć. Нам проста трэба разлічыць, што больш выгадна для Захаду. Ці выкарыстоўваць зброю, якую ён любіць і ўмее выкарыстоўваць, а менавіта грошы для дасягнення новай палітычнай сітуацыі. Żeby osiągnąć nowy stan polityczny, czy Ці рызыкаваць менавіта тым, што расійскі ціск прывядзе да ўмацавання кантролю Масквы над Беларуссю. Гэта таксама рэчы, якія, на маю думку, павінна ініцыяваць беларуская апазіцыя. Ja nie zachęcam. Я не заклікаю беларусаў перастаць думаць пра свабоду, зусім наадварот. Але я лічу, што гэтае пасланне павінна быць дапоўнена рэалістычным эканамічным планам. Realistyczny plan gospodarczy. Такім, ад якога могуць атрымаць карысць усе. Mogą wszyscy skorzystać i І мусіць быць таксама геастратэгічны план. Гэта значыць, як гэтая будучая Беларусь упісваецца ў стабільную геастратэгічную сітуацыю ў нашай частцы Еўропы. Незважаючы на тое, ці скончыцца вайна ва ўкраіне праз год, ці, як нядаўна пісаў генерал Залужны, будзе працягвацца яшчэ 10 гадоў, бо такі сцэнар таксама верагодны. 10 lat, bo taki scenariusz też jest prawdopodobny. Tego bym nie rozstrzygał, bo Я б не даваў адказу на гэтае пытанне, бо яго ніхто не ведае. Але гэта бачанне новай Беларусі павінна быць усеабдымным і праўдападобным. І гэта надзвычай важна, бо я памятаю 1980-е гады ў Польшчы. Апазіцыя ў Польшчы перамагла не таму, што супраціўлялася ўраду. Вядома, яна супраціўлялася, але перамагла ў першую чаргу таму, што прадставіла бачанне будучыні Польшчы тым палякам, якія не былі апазіцыянерамі, а гэта была большасць. Само przedstawienie wizji nie wystarczy. To musi być Проста прадставіць бачанне недастаткова, яно павінна быць рэалістычным, і гэта таксама павінна быць бачанне, якое падабаецца хаця б частцы рэжыму. Uruchomienie tego scenariusza zależy od korzystnych. Запуск гэтага сцэнару залежыць ад спрыяльных міжнародных эканамічных умоваў. Але я лічу, што гэтыя спрыяльныя умовы набліжаюцца, і я лічу, што мы павінны падрыхтавацца да гэтага моманту. Przygotowywać.